Наживаются на бядзе. У Беларусі махляры под выглядам блізкіх рэжыму дзялкоў звязваюцца са сваякамі палітзняволеных. За $5000 США яны абяцаюць за 2 месяцы развязаць пытанне з вызваленнем палітвязня з турмы праз памілаванне. Дапамагчы, маўляў, могуць і ў непалітычных справах. Пра новую схему махлярства паведамляе канал праваабаронцаў і журналістаў праваабарончага цэнтру «Вясна» з Магілёва «Мэйдэй Тым». Сітуацыя цалкам адлюструе тое, што адбываецца ў дзяржаве, калі ўжо цалкам і палітычныя рэпрэсіі, увогуле тое, што вялікая колькасць затрыманых, зняволеных вымушае махляроў проста гэтым карыстацца. Гэта тое, што часцяком адбываецца, напрыклад, у афрыканскіх краінах нейкіх, і зараз мы цалкам да гэтага прыходзім. Махляры умела маніпулююць, даводзяць, што такія памілаванні за грошы пастаўленыя ў Беларусі на паток. Перапошчваюць у сваіх каналах рэлевантныя тэмы вызвалення палітвязняў навіны з сайтаў дзяржаўных СМІ. Тут жа адкрыта размяшчаюць матэрыялы з прызнаных рэжымам экстрэмісцкімі рэсурсаў. Маўляў, глядзіце, мы нічога не баімся, у нас усё схопленае. Мошенничества только растут, и раскрывать их так и не научились, потому что это на самом деле сложная категория преступлений. И тот сотрудник, который знает, как работает система, знает, где у нее слабые места, естественно, он может пользоваться такой ситуацией. Сапраўды, пры беспасярэдняй камунікацыі з ахвяраю махляры сыплюць юрыдычнымі тэрмінамі, пакрокава распісваюць алгарытм, паводле якога збіраюцца дабіцца памілавання. Калі ж чалавек пагаджаецца на іхныя умовы, бяруць задатак $2000 і бясследна знікаюць. Нам вядома 10 каля десятка чалавек, да якіх як мінімум звярталіся з такімі просьбамі. Колькасць людзей, якія пагадзіліся на гэтыя просьбы, мы не можам агучваць. Але так, сапраўды, такія выпадкі ёсць, і мы разумеем тое, што гэтая сітуацыя нашмат шырэй, нават чым нам вядома. Беларусы ўжо сутыкаліся з такой актыўнасцю махляроў. Вядомыя выпадкі, калі злачынцы называліся сілавікамі, пужалі людзей адказнасцю за гэтак званае фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці ды іншымі крымінальнымі артыкуламі, пагражалі ператрусамі. Пры гэтым тут жа прапаноўвалі развязаць пытанне за грошы. Вядома, што адна з ахвяраў такім чынам прадала ўласную кватэру і аддала злаўмыснікам каля 500 000 рублёў. Они могут предлагать разные, от освобождения заключенного до снятия каких-то штрафов, до удаления из баз данных, беспорядки и так далее и тому подобное. Как бы это, возможно, даже и смешно не звучало, но я бы советовал обращаться на линию 102. Почему именно на 102? Потому что все разговоры на линии 102 записываются. Если вы обратитесь с такой проблемой, естественно, им придется с этим разбираться. У свою чаргу психологи описывают характерные приемы махляроў у камунікацыі з патэнцыйнай ахвярай. Гэта наўмыснае стварэнне стрэсавай ситуации, ціск на эмоцыі, каб адняць у чалавека здольнасць лагічна мысліць, і абмежаванне ў часе. Ад вас патрабуюць прыняць пастанову тут і цяпер, бо інакш пішы прапала. Владислав Корсак, Белсат.